эфира Еврорадио. Колькі ты думаешь народу теперь тут? Человек 300-400, ты не лечил? Ты же думал. Я могу тебе скинуть видео, ты можешь полечить. Я так само мое видео могу полечить. Алло. Алло. Прием, Маша. Я вас не чую, вы где? Ага, ясно. Ты тут? Усім прывітання, гэта жывы эфір Еўрарадыё. Таня, я тут. Зараз я мушу ўсім распавесці, што мы тут з табой робім. Мы, як вы ведаеце, сёння са складанасцямі выходзім на сувязь, то у нас нешта здараецца з сайтам, то мы спрабуем зрабіць стрымы, але таксама з-за таго, што сувязь кепская, у нас гэта атрымліваецца не вельмі добра, тым не менш зараз у нас зноў нейкі там дубль 10, і з намі на сувязі Нью-Йорк і Таня Заміраўская. Таня, прывітанне. Прывітанне ўсім з Нью-Йорку. Я тут стою в самым крае чаргі, якая пачынаецца там за поворотам і ідзе яшчэ, магчыма, метраў на 300-400 да ўвахода ў кансулят, і я лічу, што чарга просто будзе яшчэ у 2 разы больш, і цяпер мне так падаецца, тут чалавек 300 ці можа нават 400. І, канечне, я не думаю, што ўсе прагаласуюць, але тусовачка тут збіраецца класная. Слухай, а чаму ты думаеш, што ўсё ж не ўсе прагаласуюць? То бок рэальна ўсё гэта вельмі павольна адбываецца? Насамрэч, мы ўжо ад пачатку ведалі, што гэта будзе павольна, бо наш нью-йоркскі кансулят не зрабіў літаральна нічога для таго, каб пашырыць магчымасці для пропуску людзей неяк па некалькі чалавек адразу. Яны адмовілі ў рэгістрацыі некалькім незалежным назіральнікам, якіх мы спрабавалі выдвінуць. Некаторых яны зарэгістравалі назіральнікамі, але потым пазбавілі іх акрэдытацыі. І менавіта з-за таго, што мала назіральнікаў, мала людзей, там няма другога стола, няма ніякіх памяшканняў, то бок яны нічога не зрабілі для таго, каб гэта ўсё пашырыць, хаця яны ведалі вельмі зараней, што так будзе адбывацца, бо зарэгістравалася для галасавання ў дзень выбараў мінімум 400 чалавек. І гэта толькі тыя, хто зарэгістраваліся. Але вельмі шмат яшчэ тых, хто не хацеў па розных прычынах рэгістравацца, бо ўсё ж такі там трэба паведамляць свой адрас, сваю прыватную інфармацыю, і жыхары Нью-Йорка беларускія не ўсе гэта хацяць рабіць. І шмат хто прыходзіць проста так. Таму мы подлічылі, што сёння захоча прагаласаваць мінімум 600 чалавек, можа і больш. І, канечне, пропускная вось гэтая магчымасць консульства просто абсалютна з гэтым ніяк не супадзе. І можна сказаць, што консульства аблажалася, але яны мэтанакіравана на гэта ішлі. Таня, ну я тебе хочу сказаць, што ў прынцыпе падобная вельмі сітуацыя ёсць тут, у Мінску, у некаторых выбарчых участках ужо ёсць паведамленні, праўда, пакуль яны не пацверджаныя, што на некаторых з іх проста скончыліся бюлетэні. Разумееш, то бок вельмі шмат наведвальнікаў, таксама ёсць інфармацыя пра вялікія чэргі каля пэўных участкаў, што людзі стаяць па некалькі гадзін, і што людзі з суседніх дамоў прыносяць ім ежу, прыносяць ім ваду. Ну, зноў, вось гэта, ведаеш, зараз такая беларуская салідарнасць, і тут таксама у дзеянні. Слухай, ну я ведаю, што ты сядзела на датэрміновым галасаванні ў экзіт-полах, так? Вось як вам працавалася, ці ведала пра гэта амбасада сама, і як на вас рэагавалі? Мы узгаднілі ўсе гэтыя моманты па экзіт-полах з кансулятам. Вядома, яны не былі супраць, яны, дарэчы, тут можна сказаць нават дзякуе нашаму консулу Чараховічу, што ён даволі падтрымліваючы паставіўся да таго, што мы ўсё падлічваем.
і яны аператыўна кожны дзень напрыканцы галасавання давалі нам інфармацыю, колькі чалавек прагаласавала датэрмінова. І на 99%, як я магу сказаць, гэта інфармацыя супадала з тым, што мы падлічылі. І ў гэтым сэнсе гэта, канечне, нашмат лепей, чым у Менску і ў іншых там месцах Беларусі. Вот. А так увогуле все гэта вельмі добра, вельмі так міла, вельмі к'ют. Все збіраюцца, все прыносяць там нейкія піражкі экзіт-польшчыкам, воду, падыходзяць, размаўляюць, і атмасфера такая, што я цяпер адчуваю такую гордасць за беларусаў, все такія цудоўныя, все такія адзін аднаму дапамагаюць. Тут я вось зараз, магчыма, дайду да палаткі з экзіт-полам, як вы бачыце, все гэта чарга, увесь гэты час я іду ўздоўж чаргі. І я, магчыма, пакажу вам зараз, як гэта все зараз тут праходзіць. Тут, дарэчы, паліцыя стаіць, вельмі шмат паліцыі, вось. Слухай, Таня, а ты калі галасавала, што у вас там з гэтымі шторкамі знакамітымі? Ці была у вас Шторкі там ёсць, і, дарэчы, фатаграфаваць бюлетэнь не забаронена. У дні датэрміновага галасавання усе, хто хацеў, сфатаграфаваў свой бюлетэнь, і все было добра, але бліжэй да уласна сённяшняга дня зараз цяпер не дазваляюць фатаграфаваць, і нават кажуць, што трэба аставляць тэлефоны і рэчы там на выхадзе. Але тым не менш некаторыя людзі ўсё роўна фатаграфуюць, і больш за тое, калі хтосьці не здолеў сфотаграфаваць свой бюлетэнь, то на экзіт-поле можна атрымаць унікальны код. Платформа «Голас» што зрабіла, яны зрабілі такія індывідуальныя коды спецыяльна для тых, хто галасуе за мяжой, і калі чалавек не здолеў зрабіць фота, то просто вводзіцца гэты код, які служыць такім пацверджаннем таго, што вы сапраўды былі ў консульстве і вы пакінулі свой голас. Так што ўсё роўна, нават без фотак, все гэта будзе падлічана, вось дзякуючы гэтым цудоўным людзям. Вось нашыя беларускія экзіт-польшчыкі. Прывітанне ім з Беларусі. Прывітанне вам ад Еўрарадыё. Вось гэта ў нас эфір Еўрарадыё, нашыя валанцёры. Супер, просто дзякую, што вы там таксама змагаецеся і таксама з намі салідарныя. Таня, скажы, вось ты ўсё ж так даўно ў Нью-Йорку, а зараз тут такое адбываецца ў Беларусі. Скажы, вось ці не хацела б ты сёння з намі тут, у Мінску, стаяць у гэтых самых чэргах, а? Ну, канешне, хацела ж. Я менавіта з гэтай вось нагоды цяпер тут, бо вельмі, канешне, хочацца штосьці зрабіць, і ў гэтай вось сітуацыі агульнага бяссілля нават любая маленькая там дзея, якую ты можаш зрабіць, адчуваеш, што на маленькія такія шажкі ты набліжаеш перамогу. Вось мяне хтосьці пытаўся, навошта лічыць гэтыя галасы ў Нью-Йорку, бо гэтыя там 600, нават калі 700 чалавек, яно ўсё роўна нічога не зменіць. Але проста самі дзеянні па намаганнях штосьці змяніць, мне здаецца, просто як інтэнцыі, яны ўсё ж такі штосьці змяняюць, бо самае галоўнае гэта актыўнасць. Дзе б яна не праходзіла, у якой форме б яна не праходзіла, неяк энергетычна я просто упэўненая, яна ўплывае на тое, што адбываецца. Так што таму мы ўсе тут. Супер. Як доўга ты сёння збіраешся быць на участку? Я так разумею, што вы будзеце таксама чакаць ужо агульны гэты спіс, так, спісы, і потым што, шампанскім закупіліся? Не, на жаль, не закупіліся. Дарэчы, я яшчэ не галасавала, але мне здаецца, што, магчыма, я і не паспею. Але я буду намагацца прагаласаваць. Я стану ў гэтую чаргу крышачку пазней і буду стаяць да самага фінала. Мы будзем патрабаваць, каб усіх, хто хоча прагаласаваць, запусцілі ўнутр консульства і далі гэтую магчымасць. Бо у консульства было вельмі шмат шансаў все гэта арганізаваць добра. І калі сёння яны вырашаць зачыніць дзверы там у 8 вечара, я не думаю, што мы просто падхопімся і пабяжым все па дамов. Не, такога не будзе, я думаю.
Ну, допоки шампанское нават може і быць, і здарыцца. Таня, Ну, я чтоб не было вельмі шампанское, рада цябе бачыць. Не Да, перашкодзіць. вельмі таксама было прыемна так на вас усіх Ага. паглядзець. Вельмі сумавалася, даражэнечка Еўрарадыё. Пачакай, яшчэ мне кажуць, што не трэба выходзіць з эфіру. З Таней магу развітвацца. Таня, я з табой магу развітвацца ўжо. Так што Добра. добра вам там сёння дабавіць часу, спадзяемся на хуткую сустрэчу. Ну і Я на перамогу. Всё, жыве Беларусь. Всё, Пакуль. жыве. Пакуль. Я не выходжу.